Памятаеце асабістага пілота Лукашэнкі, які трапіў у турму? Стала вядома, як склаўся ягоны лёс. Вадзім Мельнік быў надзвычай важнай персонай на мяжы стагоддзя. У 90-х ён лічыўся асабістым пілотам Лукашэнкі, а ў 2000-х стаў адказваць за ўсё беларускае неба, бо пачаў кіраваць камітэтам авіяцыі. Арыштавалі яго ў красавіку 2015 года. Тады Мельнік ужо стаў дырэктарам авіякампаніі «Трансавіаэкспарт» і па версіі сілавікоў дапамагаў замежнікам набыць кампанію, спрабаваў пагаварыць з кім трэба і перадаць грошы каму трэба. Былому пілоту прысудзілі 6 гадоў з канфіскацыяй маёмасці і адправілі ў віцебскую калонію для чыноўнікаў. Але, як высветлілі кіберпартызаны і наша Ніва, за кратамі Мельнік правёў прыкладна палову тэрміну. Пасля вызвалення былы пілот працаваў у сферы кансультацый па пытаннях камерцыйнай дзейнасці, займаў пасаду ў навукова-даследчым інстытуце транспарту і быў работнікам Мінскамунцепласеткі. Да авіяцыі ён вярнуўся толькі ў 2021 годзе, калі ўладкаваўся ў кампанію «Альфа Арыён», якая робіць беспілотнікі. Яшчэ праз год пачаў выкладаць у Мінскім дзяржаўным вышэйшым авіяцыйным каледжы. Але недоўга. У канцы 2022 года Вадзім Мельнік памёр. Яму было 63 гады.